13 кастрычніка 2003 года. Усяго суткі таму здарылася адна з самых вялікіх і страшных трагедый у гісторыі Беларусі. У кабінеце Натальи Пяткевич, маладой прэс-сакратаркі Александра Лукашэнкі, раздаецца тэлефонны званок. Журналісты пытаюцца, як і калі дзяржава адрэагуе на катастрофу. Адказ чыноўніцы здзіўляе сваім цынізмам. А як бы вы ўспрынялі, калі б па 30 псіхічна ненармальных людзях у краіне абвясцілі жалобу? Кажа яна і кладзе слухаўку. Вёску Рандзілаўшчына ў Дзятлаўскім раёне адшукаць даволі цяжка. З райцэнтра прамы аўтобус туды не едзе, а злучэнне жыхароў з вялікай зямлёй пачынаецца ў суседнім пасёлку Казлушчына за 6 кіламетраў. Раней там нават не было дарожнага паказальніка. Замест яго была сціплая шыльда з двума словамі «псіханеўралагічны дыспансер». Жыццё амаль усіх вяскоўцаў з дзясятка хат так ці інакш было звязанае з гэтым змрочным месцам, якое людзі паміж сабою называлі дурдомам. У 60-х пад яго прыстасавалі былы панскі дом з трагічнай легендай. Па чутках, пасля прыходу саветаў, гаспадар маёнтка атруціў сам сябе. Побач з драўлянай пабудовай узвялі медчастку з адзіным тэлефонам у акрузе. У выніку псіханеўралагічны інтэрнат стаў важным месцам для жыхароў Рандзілаўшчыны. Хтосьці працаваў там вартаўніком, хтосьці кухарам, а калі была патрэбная дапамога, то звярталіся да дырэктара. Пацыенты ж, многія з якіх праводзілі ў інтэрнаце ўсё сваё жыццё, станавіліся неад'емнай часткай вясковага быту. Яны наведвалі касцёл, прыходзілі пасядзець на двары і паступова станавіліся для мясцовых сваімі. Яшчэ да развалу Савецкага Саюза з'явіліся планы па пашырэнні інтэрната. Пацыентаў з прыстасаванага і састарэлага будынка хацелі перасяліць у новыя цагляныя карпусы. У 1991 годзе падрыхтавалі праектную дакументацыю і пачалі будаўніцтва. Былы спікер Вярхоўнага Савета Беларусі Мечыслаў Грыб, які паходзіў з Дзятлаўшчыны, у 95-м прызнаваў, што інтэрнат на яго радзіме выклікаў вялікія турботы, але ўжо былі ўзведзеныя сцены новага корпусу. Аднак у наступныя гады будаўніцтва прыпынілася праз адсутнасць грошай. Мясцовыя ўлады спрабавалі неяк вырашыць сітуацыю, але фінансаванне канчаткова спынілася ў 2001 годзе, таму дзясяткі пацыентаў працягвалі туліцца ў старым драўляным корпусе. Вясною 2002-га пажарны нагляд забараніў карыстацца ў будынку печкамі і прадпісаў арганізаваць цэнтральнае ацяпленне. Аднак дырэктар Александр Бялятка адмовіўся падпісваць нейкія пастановы, бо ў інтэрната банальна не было сродкаў на падобныя маніпуляцыі. Там нават не плацілі за пажарную сігналізацыю. Першыя 2 гады яе абслугоўвалі бясплатна па гарантыі, а пасля сістэма да верасня 2003-га працавала ў аўтаматычным рэжыме, пакуль у нейкі момант проста не адключылася. Кантрольную праверку пажарнай бяспекі ў Рандзілаўшчыне запланавалі на 19 лістапада таго ж года, аднак за месяц да яе інтэрнат згарэў цалкам разам з яго пацыентамі. Вечарам 11 кастрычніка медсястра абышла ўсе палаты ў інтэрнаце, раздала лекі і вярнулася ў асобны будынак медчасткі. На дзяжурстве з пацыентамі засталіся 2 санітаркі і вартаўнік. Яны да гадзіны ночы ўтраіх глядзелі тэлевізар, пасля чаго мужчына сышоў на абыход тэрыторыі. Прыкладна ў 4 гадзіны 10 хвілін раніцы адна з санітарак пайшла папіць вады і пабачыла пад столлю дым. Яна паведаміла пра гэта сваёй калезе, а пасля пабегла ў медчастку, каб папярэдзіць пра пажар дзяжурную медсястру. Але тая ў стане шоку замест нумара 01 пазваніла дырэктару, а затым пачала дапамагаць выводзіць людзей з палаючага корпуса. Пажарная сігналізацыя, нагадаем, у інтэрнаце не працавала. У выніку ратавальнікам у Казлушчыне пазванілі толькі а палову на 5-ю раніцы. Яны прыбылі на месца пажару праз 6 хвілін, але на той момант ужо паспелі абрынуцца дах і перакрыцці. У агні загінуў 31 чалавек. Роўна столькі ж пацыентаў паспеюць вывесці з полымя. Шансаў на ўратаванне ў ахвяр было вельмі мала. Траціна 62 пацыентаў інтэрната былі ляжачыя. Многія знаходзіліся пад уздзеяннем лекаў і снатворных, а 3 палаты, у якіх трымалі самых буйных, замыкаліся звонку і мелі краты на вокнах.
Далёка не ўсе людзі разумелі, што адбываецца навокал. Так, напрыклад, двое пацыентаў, вырваўшыся з агню, вярнуліся ў будынак, каб выцягнуць адтуль тэлевізар ды музычны цэнтр. Пасля эксперты выявяць, што на ўвесь вялікі корпус быў усяго толькі адзін працуючы вогнетушитель пры норме ў 10. Таксама там была толькі адна пара насілак, пажарны шчыток быў разукамплектаваны, а запасны выхад аказаўся зачынены. На світанку жыхары Рандзілаўшчыны даведаліся пра трагедыю. Пажару амаль ніхто з іх не бачыў і не чуў. Вяскоўцы былі ў шоку, бо інакш бы яны кінуліся дапамагаць пацыентам і работнікам, якія апынуліся сам-насам з вялікай бядой. Пра падзеі ў беларускай правінцыі паведамілі і ў сродках масавай інфармацыі, у тым ліку і ў замежных. Аднак, не разабраўшыся, многія спачатку зрабілі памылку ў афіцыйнай назве установы, паведаміўшы, што згарэў інтэрнат у нейкіх Казловічах. Раніцай ратавальнікі дасталі целы загінулых і вывезлі іх у морг Дятлава. Некаторых ахвяр знаходзілі ў праходах і ў калідорах. Большасць загінула проста лежачы ў ложках. Пажар быў настолькі моцным, што па абгарэлых астанках стала немагчыма візуальна высветліць асобы ахвяр, таму для ідэнтыфікацыі спатрэбілася ДНК-экспертыза. На месца трагедыі хутка прыехалі тагачасны кіраўнік МНС Валерый Астапаў, віцэ-прэм'ер Уладзімір Дражын і гродзенскі губернатар Уладзімір Саўченка. Сярод мясцовых пайшлі чуткі, што Рандзілаўшчыну наведае і сам Лукашенка. Але ж той замест Дятлаўшчыны паехаў у Маскву на пасяджэнне Савета саюзнай дзяржавы, а генпракурору Шэйману даручыў за тыдзень правесці расследаванне і паведаміць пра яго вынікі. Акрамя таго, у кіраўніка Беларусі знайшоўся час, каб павіншаваць з юбілеем удзельнікаў ансамбля песні і танца расійскай арміі, а старшыню КНР з запускам першага касмічнага карабля. А вось аніякіх спачуванняў сваім землякам ад яго так і не прагучала. Журналіст радыё «Свабода» Валер Каліноўскі дазваніўся да прэс-сакратаркі Лукашэнкі Наталі Пяткевіч і спытаў у яе пра рэакцыю ўладаў на трагедыю ў Рандзілаўшчыне. Тая адказала, што ўсе далейшыя крокі будуць залежаць ад вынікаў папярэдняга расследавання. Адсутнасць спачуванняў яна патлумачыла тым, што іх няма каму выказваць, бо сваякі адмовіліся ад ахвяр. На пытанне наконт афіцыйнай жалобы Пяткевіч адказала сваім цынічным пытаннем, цытата: «А як бы вы ўспрынялі, калі б па 30 псіхічна ненармальных людзях у краіне абвясцілі жалобу?» Тым часам міністр надзвычайных сітуацый Валерый Астапаў агучыў першую версію пажару ў інтэрнаце. Гэта нібыта быў падпал, які здзейсніў адзін з яго жыхароў. Па яго словах, мужчына пакутаваў на піраманію і нібыта двойчы ўжо спрабаваў падпаліць будынак. Гэтую версію падхапілі ў СМІ, аднак яе абвяргалі шакаваныя санітаркі, якія сцвярджалі, што ў адзінага пацыента, хто сп'яну пагражаў усё спаліць, ніколі далей за пагрозы справа не заходзіла, а ў момант трагедыі ўсе спалі. Таксама яны сведчылі, што дым валіў не з палаты, а з-пад столі. На 5-й дзень пасля трагедыі ў Рандзілаўшчыне Александр Лукашенка прыняў з дакладам генпракурора Віктара Шэймана. Той адсправаздачыўся, што за кароткі тэрмін аператыўна-следчай групай былі дапытаныя больш за 70 сведкаў і прызначаныя 65 экспертыз рознага характару. Таксама Лукашэнку паведамілі пра затрыманне дырэктара інтэрната Александра Бяляткі і загадчыка гаспадаркі. Ім выставілі абвінавачанне ў нядбайнасці і грэбаванні абавязкамі па забеспячэнні пажарнай бяспекі. На той момант знешніх слядоў трагедыі ўжо не засталося. Экскаватары знялі з пажарышча чорную глебу, якую трактарамі звезлі і закапалі ў траншэях за пару кіламетраў ад Рандзілаўшчыны. Следчыя ў першыя дні расследавання не знайшлі пацвярджэння гісторыі пра пірамана і пашырылі спіс імаверных прычын смяротнага пажару замыканнем электраправодкі і парушэннем пажарнай бяспекі пры выкарыстанні электрапрыбораў. Паралельна па ўсёй краіне пачаліся праверкі бальніц, дамоў інтэрнатаў і іншых падобных устаноў. Ужо праз месяц пасля трагедыі на Дятлаўшчыне міністр надзвычайных сітуацый Астапаў паведаміў, што сітуацыя значна палепшылася, а выяўленыя парушэнні аператыўна выпраўляюцца. У Рандзілаўшчыне ж у дадатак да браку вогнетушыцеляў і іншых сродкаў тушэння выявілася, што супрацоўнікі інтэрната не забаранялі пацыентам курыць у палатах, а таксама не апрацавалі драўляныя вокны спецыяльнай вогнестойкай прапіткай. Гэта не стала прычынай трагедыі, але ж магло паўплываць на колькасць ахвяр. Толькі ў 3 з 31 загінулага знайшліся сваякі, якія звярнуліся па ДНК-экспертызу і выказалі жаданне забраць цела для пахавання. Астатнія ж знайшлі вечны спакой у суседняй вёсцы Доўбневічы, дзе нават зрабілі невялікі мемарыял.
Пасля гэтага іншых згадак пра найтрагічнейшы пажар у гісторыі незалежнай Беларусі не засталося. Суд над Александром Бяляткам і яго намеснікам Уладзімірам Бараноўскім прайшоў праз 4 месяцы пасля трагедыі. На працэсе былы дырэктар інтэрната заявіў, што лічыць асноўнай прычынай гібелі людзей несвоечасовае выяўленне дзяжурнымі ачага ўзгарання і прамаруджвання ў выкліку пажарных. З улікам усіх недахопаў заставалася спадзявацца на класічны авось, бо на думку Бяляткі ў такіх умовах прадухіліць пажар было амаль немагчыма. Тады ж сталі вядомыя усе падрабязнасці журботнага стану інтэрната, да якога прывяла хранічная адсутнасць грошай. Дырэктар прызнаваў 2 з 8 пунктаў абвінавачання, але ў той жа час заяўляў, што калі б новыя карпусы здалі як планавалася, у 95-м, то ніякай трагедыі б не здарылася. Таксама ён вінаваціў сябе, што са сваімі праблемамі дайшоў нават да прэм'ер-міністра, але да Лукашэнкі не паспеў. Акрамя таго, на судзе высветлілася, што да пачатку пажару працэс задымлення працягваўся ўжо амаль больш за гадзіну, але дзяжурныя санітаркі яго не заўважылі, бо спалі і не чулі паху. Аднак следства так і не высветліла, што канкрэтна стала прычынай узгарання. Адвакаты прасілі для сваіх падабаронных умоўныя тэрміны, аднак суд Лідскага раёна вынес Александру Бялятку і Уладзіміру Бараноўскаму максімальна магчымае пакаранне па артыкуле «Службовая нядбайнасць», якая прывяла па неасцярожнасці да гібелі людзей. Абодва атрымалі па 5 гадоў калоніі, аднак дзякуючы амністыі тэрмін быў скарочаны на год. Таксама Бялятку і Бараноўскаму выставілі пазоў у амаль 29 мільёнаў беларускіх рублёў кампенсацыі шкоды. Па тым курсе гэта было каля 14 000 даляраў, але суд вынес разгляд фінансавых прэтэнзій у асобную справу. Асуджаныя не сталі абскарджваць вырак, і з гродзенскага СІЗА іх перавялі ў калонію пасялення ў Горках. Звыш дзясятка іншых чыноўнікаў з камітэта па працы і сацабароны, МНС і санстанцыі атрымалі дысцыплінарныя штрафы. Пасля той жудаснай трагедыі ў Рандзілаўшчыне нарэшце зноў пачаліся будаўнічыя работы. На аднаўленне дома-інтэрната грошы ўзялі з рэзервнага фонда Лукашэнкі. На аб'екце працавалі 600 чалавек з ранку да вечара без выхадных, і замест нарматыўных 22 месяцаў будаўніцтва заняла ўсяго толькі 7. Ужо на наступны год пасля вялікага пажару былі адкрытыя новыя прасторныя карпусы. Па звестках Digital Intelligence Team асуджаны дырэктар інтэрната Александр Бялятка выйшаў на волю па амністыі ў 2005 годзе. Пасля ён уладкаваўся на працу на Дзятлаўскі вінна-гарэлачны завод, але ў 2006 яго не стала. Бялятку было ўсяго 50 гадоў. Па іроніі лёсу, яго сын Вадзім пасля міліцэйскай кар'еры пайшоў у чыноўнікі і некаторы час узначальваў сельсавет у Казлоўшчыне. Неаднаразова ён наведваў і інтэрнат, дзе некалі працаваў яго бацька і які ў выніку зламаў таму жыццё. Сёння Вадзім Бялятка працуе намеснікам кіраўніка Дзятлаўскага райвыканкама. Інтэрнат у Рандзілаўшчыне дзейнічае і цяпер, і на яго тэрыторыі сёння нічога не нагадвае пра бяду 22гадовай даўніны. Тады 31 чалавек стаў ахвярай не столькі нядбайнасці канкрэтных службовых асоб, колькі ўсёй сістэмы агулам, якая, займаючыся будаўніцтвам вялікіх аб'ектаў і лядовых палацаў, зусім забыла пра лёс маленькіх і нікому не патрэбных людзей.